Цыбулька, слёзкі пралівае. О, хлопчыкі і дзяўчынкі, вы ўжо тут. Прывітанне. Ой, І тады мы з табой будзем разам гуляць. Буслік з Яначкай сюды ідуць. А ў мяне для іх сюрпрыз, Цыбулька. Але пакуль мне ім на вочы паказвацца нельга, схаваюся і буду сядзець ціхенька, ціхенька. Ой, глядзі, Буслік, мы з табой першыя. Добры вечар, сябры. Прывітанне, але мне здаецца, тут хтосьці быў. Ой, сапраўды. Кніжка, кветка. Кветка. Мабыць, гэта Топа тут быў, але... Ой, кудысьці знік. Ой, А што з табой, Яначка? Не хвалюйся, Топа не назаўжды знік, ён абавязкова знойдзецца. Ой, да я не з-за Топы. Ой, а з-за чаго? У цябе нешта баліць? Не, не А, баліць. можа, нехта цябе пакрыўдзіў? Не, Буслік, ніхто мяне не крыўдзіў. Яно само неяк плачацца. Ох, ці так бывае? Не хочаш, а плачаш. Ой, Буслік, і ў цябе Ой. таксама вочкі на мокрым месцы. І зараз разумею, што так бывае. Але ж чаму мы плачам? Ой, я ведаю. Мабыць, наш пакой нехта зачараваў. І зараз кожны, хто сюды заходзіць, пачынае плакаць. Вось. Добры вечар, мае маленькія. Феечка, як цудоўна, што вы з'явіліся. Вы нам вельмі патрэбны. Слухаю. Трэба хуценька пакой расчараваць, а не то плакаць таксама пачнеце. Ды не пачну я плакаць. У мяне з раніцы цудоўны настрой. Але наш пакой зачаравалі. І кожны, хто трапляе сюды, пачынае плакаць. І сапраўды, у вас вочкі на мокрым месцы. Таму мы хацім, паважаная феечка, каб вы нам дапамаглі. Ой, і сапраўды, я таксама зараз заплачу. Дзе моя насоўка? Ой. Ну вось, не паспелі, і феечка плакаць пачынае. Спазніліся. Ага. Думаю, нашым слязам ёсць іншае тлумачэнне. Якое? Я ўжо ведаю, а каб вам было лягчэй здагадацца, загадаю загадку. Як цікава. Тады слухайце. Сядзіць пані ў жоўтым сарафане. Хто яе распранае, той слёзы пралівае. А я здагадаўся. Ну? Гэта цыбуля. Малайцы! І вось яна схавалася за кветкай. Так мы з-за яе плакалі. Вядома, І ніякага чараўніцтва. ніякага. А хто ж яе тут пакінуў, а? Зараз я яе прыбяру, і мы пашукаем гэтага свавольніка. Глядзіце, чыя гэта энцыклапедыя? Топава. Топава. А вось абгортка ад цукеркі. Хто з нас больш за ўсё цукеркі любіць? Топа. А дзе ж ён сам? Я не Топа, я навуковец і даследчык. І стаўлю тут навуковы эксперымент. Мне трэба запісаць яго вынікі ў нататнік. Дык мы з-за Топы плакалі. Выходзіць, што так. А я думаў, што ты наш сябар. Ну, вядома, сябар. А так сябры не робяць. Мы ж думалі, што ў нас зачаравалі. Ну, прабачце мяне, калі ласка. Я прачытаў у энцыклапедыі, што ад цыбулі, калі яе разрэзаць, усе плачуць, і вырашыў праверыць. Спадзяюся, Топа, ты зразумеў, што ставіць эксперыменты над іншымі нельга, калі яны гэтага не ведаюць. Так, зразумеў. Прабачце, а? Ну што, прабачым Топу? Прабачаем. Дзякуй. Вось і добра. А зараз я усім вам прапаную правесці яшчэ адзін эксперымент з цыбуляй. Ой-ой-ой, а мы ад яго плакаць не будзем? Не, Яначка, слёзкі праліваць сёння ніхто больш не будзе. Добра. А што гэта за эксперымент, феечка? Усе ведаюць, што цыбуля вельмі карысная. Так, у яе шмат вітамінаў. І вось я прапаную вам вырасціць гэтыя вітаміны. А як? Вельмі проста. Возьмем шклянку з вадой, цыбульку, прыладзім цыбулю на шклянку і будзем чакаць. А доўга чакаць? Ну, тыдні два. О, Так доўга. Не сумуй, Яначка, я ж фея і магу дапамагчы зазірнуць на 2 тыдні наперад. Ура! Цыбуля прарасла, і яе пер'я можна дадаваць да салаты і іншых страў. А самае выдатнае, што такі вітамінны ўраджай мы вырасцілі і могуць вырасціць нашы гледачы у сябе на падваконніку. Ой, я абавязкова вырашчу сабе цыбульку. І я таксама. Вось і добра. А зараз Мультфільм! Цікавы мульцік. Люблю, калі ўсё добра заканчваецца. Нават топавы эксперымент. Вось і сённяшні дзень скончыўся. Час чысціць зубкі і класціся ў ложачкі. Добрай ночы, сябры. Да пабачэння! Добрай ночы. І самых казачных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі, Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю.